Па вялікім рахунку, неабвешчаную вайну супраць беларусаў Лукашенка з дапамогай Крамля вядзе ўжо даўно, лічы ад самага пачатку ягонага кіравання краінаю. Што праўда, дагэтуль нават з улікам сённяшніх крывавых рэпрэсіяў гаворка пра вайну гібрыдную. То бок сутнасць гэтай вайны тая ж самая, знішчальная, аднак форма гібрыднай вайны адрозніваецца ад класічнай. Гэта эканамічная вайна, сацыяльная, палітычная, дэмаграфічная, культурная, дакладней антыкультурная і гэтак далей. Аднак вось мы і дажылі да абвяшчэння лукашыстамі супраць нас, беларусаў, і вайны класічнай. Гаворка, канешне ж, пра выступ кіраўніка КДБ Івана Церцеля 17 снежня перад працаўнікамі Градзенскага азоту. Выданне «Наша Ніва» апублікавала тэкставую версію фрагментаў аўдыёзапісу з сустрэчы, атрыманага рэдакцыяй. Цяпер чакаюць, што ў сакавіку-красавіку ўсё будзе кепска з эканомікай. Чакаюць і самі гэта набліжаюць праз санкцыі. Мы рыхтуемся да вясны, ведаем, як будзе развівацца сітуацыя. Дзейнічаць будзем жорстка, справядліва, але жорстка. Будзем рыхтавацца да гарачай вайны. Не выключаем і такога варыянту пад відам гуманітарнай місіі. Гэты няпросты перыяд будзе 1,5–2 года. Галоўны чэкіст краіны тут не хлусіць. Як не хлусіць і сам Лукашенка, калі цвердзіць, што будзе адстрэльвацца да апошняга патрона. Альбо калі пагражае грамадзянам массовыми расстрелами. Забыли, как бывший президент Каримов в Андижане подавил путч, расстрелял 1000 человек, все осуждали его, когда умер, на коленях стояли и рыдали, плакали. Мы этого не пережили, поэтому мы этого понимать не хотим, некоторые. Но так мы напомним. Вядомы факт, што зброю, абмундураванне і спецтэхніку, якія сёння выкарыстоўваюцца ў здушэнні пратэстаў, лукашысты закуплялі гадамі, рыхтуючыся да гэтак званай гадзіны Х, то бок да вайны з народам. Таксама вы ж памятаеце ўсе гэтыя бясконцыя трэнаванні сілавікоў па здушэнні мірных пратэстаў, якія яны асабліва не хавалі нават у часе сёлетняй выбарчай кампаніі. У часе сустрэчы з азотаўцамі кадэбэшнік Церцель згадвае сярод іншага і Мікалая Аўтуховіча, схопленага разам з іншымі асобамі, нібыта як кіраўніка тэрарыстычнай групы. Затрыманыя таксама і іншыя групы, у тым ліку некалькі анархістаў. І вось што кажа Церцель. Мы яго затрымлівалі з групай Альфа пры выхадзе ў краму. Затрымалі. Было дастаткова небяспечна. Але я вам скажу так. Больш мы на такія рэчы глядзець не будзем. Як кажа кіраўнік адной з краін недалёка, будзем мачыць у сарціры. Жыцці супрацоўнікаў ставіць пад удар больш не будзем. Будзем проста знішчаць. Іншага выйсця не будзе. То бок цяпер можна папросту прыехаць і расстраляць якога-небудзь актывіста. Ну альбо нават і ўсіх актывістаў. А затым сказаць, а вось мы знайшлі ў яго пісталет. І пры затрыманні узнікла небяспека жыццю нашых супрацоўнікаў. І ўсё, яны папросту збіраюцца расстрэльваць нас. Без суду і без следства. Зрэшты, нават тыя забойствы, якія ўжо адбыліся, застаюцца таксама без суду і следства. Ну бо навошта забойцам караць за забойствы самых сябе, правда ж? Да прыкладу, забойства Романа Бандарэнкі. За краты кінулі лекара, які распавёў пра тое, што Раман быў цвярозай, калі яго схапілі. Таксама за краты кінулі і журналістку, якая распавяла пра гэта грамадскасці. А вось крымінальная справа па факце смерці дагэтуль нават не распачатая. Афіцыйная ж прапаганда працягвае цвердзіць, што вось Раман быў
п'яны. Нібыта нават калі чалавек п'яны, то яго што, можна забіваць? Ну альбо Александр Тарайкоўскі, самая першая вядомая ахвяра сілавікоў. Александр быў застрэлены яшчэ 10 жніўня на вачах ва ўсіх. Пры гэтым гаўнюкі ў пагонах усцяж цвердзяць, што нібыта мірны дэманстрант сам сябе падарваў нейкай там выбухоўкай. І гэта пры тым, што ёсць відэа, на якім добра бачна, як мужчыну папросту расстрэльваюць сілавікі. Ну і што з таго? Правда, таварыш Церцель? Таварыш Тарайноўскі ці Тарайкоўскі ў Мінску загінуў. Але хто бачыў гэтыя здымкі, бачыў, што чалавек стаіць перад амапам. Выйшаў і нахабна стаіць перад міліцыяй. Стаіш нахабна, расстраляць. Як вам такое? Пры гэтым тэрарыст, паводле лукашыстаў, гэта не толькі актывіст. Памятаеце? Сегодня неработающий, шатающийся человек – это не просто протестун на улице, это будущий преступник. Вось і зараз гэтую тэзу за сваім гаспадаром паўтараюць і ягоныя служкі. 16 снежня ў часе круглага стала, прысвечанага тэме працоўных рэсурсаў, намеснік начальніка галоўнага ўпраўлення аховы правапарадку і прафілактыкі МУС Дмітрий Кур'ян заявіў, цытую: «Грамадзяне, якія не працуюць, нясуць патэнцыйную пагрозу грамадскай бяспецы. Альбо тэрарыст і расстрэл адпаведна, альбо працуй на тых умовах, якія табе выставяць». Ну а што тут такога? Закон военного часу. Запрещается увольнение работников. Работник не может уволиться с этого предприятия без разрешения и согласования руководителя предприятия. Отпустит, пусть уходит. Не отпустит, должен работать. За нарушение на принудительная работа. Пры гэтым спадзявацца на тое, што можна будзе адседзецца, каб гэтая вайна цябе не зачапіла, справа марная. Ва ўсялякай вайне найбольш і найперш церпіць менавіта мірнае насельніцтва. То бок тыя, хто не ваюе, не змагаецца. Прыгадайце, колькі ў часе гэтых пратэстаў, акрамя ўласна дэманстрантаў, было схоплена і выпадковых мінакоў. Пашоў у краму па кефір і вярнуўся дадому толькі праз 15 сотняў. Гэткая ўжо звыклая гісторыя для сучаснай Беларусі. Дадайце сюды таксама штрафы, абразы, збіццё, катаванні і нагул рызыку быць забітым. Ва ўмовах тэрору, развязанага Лукашэнкам супраць беларусаў, рэпрэсіі могуць закрануць літаральна кожнага. І актывіста, і апалітычнага грамадзяніна, і нават самага пражжоннага ябацьку. Валя! Телефон! Ко мне принеси! Я за Лукашенко голосовал, блядь! Ну і ўсіх без вынятку ва ўмовах вайны лукашыстаў з беларусамі таксама чакае і перспектыва жыцця пад акупацыяй у канцлагеры, дзе, як вядома, апрыёры пануе бяспраўе і галеча. Чэкіст Церцель нездарма ўзгадаў вясну 2021. Беларуская эканоміка ўжо зараз ляціць у бездань, пра што я на канкрэтных лічбах распавядаў у адным з мінулых выпускаў ЧБ. А ў весну, на лета і на агул чакаецца суцэльны швах. І лукашысты абсалютна абгрунтавана баяцца, што тады на вуліцы могуць выйсці і мільёны тых, хто не выйшаў сёлета, адстойваць сваё права выбару. Тыя лічбы ў 46-м выпуску ЧБ «Надзея на лядоўню», дарэчы, можна абнавіць хоць зараз, але нязменна ў горшы бок. І яшчэ, памятаеце мае прагнозы наконт з'яўлення новых пабораў? Калі ласка, яны ўжо з'яўляюцца. Пачынаючы ад платы, увядзення платы за выезд з Беларусі на аўтамабілі 81 рубель за легкавік і да новых падаткаў, нібыта часовых, дзеля кампенсацыі выдаткаў з-за COVID-19. То бок ва ўсім свеце ва ўмовах пандэміі падаткі альбо на агул адмяняюць, альбо хаця б змяншаюць, каб эканоміка не загнулася. Ну а ў нас? Ну якая ў нас эканоміка? Ну што вы?
На жаль, спраўдзіліся і прагнозы па ператварэнні краіны ў канцлагер праз забарону на выезд. Ну бо калі вы зачыняеце межы ад каранавірусу, то чаму забараняеце выезд, а не ўезд? Ну нелагічна ж, праўда? Зрэшты, чаму забарона не распаўсюджваецца на самы вялікі адмежак нашай мяжы з Расіяй? Ага, ледзьве не забыўся. Якраз пра Расію. Яшчэ 18 лістапада беларускае міністэрства ўнутраных справаў падпісала афіцыйнае пагадненне аб супрацоўніцтве з расійскай нацыянальнай гвардыяй. Першым жа з кірункаў супрацоўніцтва пазначаная ахова грамадскага парадку і забеспячэнне грамадскай бяспекі. І амаль тут жа барацьба з тэрарызмам і экстрэмізмам. То бок, калі дагэтуль расейцы удзельнічалі ў рэпрэсіях супраць беларускіх грамадзянаў, а таксама ў здушэнні пратэстаў на тэрыторыі нашай краіны пад прыкрыццём, да прыкладу, супольных вайсковых вучэнняў альбо папросту перапранаючыся ў форму беларускіх сілавікоў, то адгэтуль ім хавацца ўжо не трэба. Калі ж узброеныя фармаванні іншай дзяржавы прыязджаюць дзеля ўдзелу ў карных аперацыях супраць мясцовых грамадзянаў, як гэта называецца? Акупацыя. Ну і па скрыптум. Дык а што рабіць, калі з намі ваююць? Ну, канешне ж, змагацца. Канешне ж, не апускаць рукі і не здавацца. Бо можна перамагчы нейкую узброеную групу праціўніка, альбо нават цэлае войска. Аднак перамагчы народ, які змагаецца, немагчыма.